Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Беларускія рарытэты. Якія яны? Мы разважаем пра унікальныя, непаўторныя, незвычайныя кніжныя помнікі ў беларускай культуры. І сёння хацелася б вам паказаць абсалютна унікальную з'яву не толькі для Беларусі, але і для ўсяго, прынамсі, ўсходнееўрапейскага рэгіёну, которая шмат пра што можа распавесці. Сёння мы з вамі перанакіроўваемся ў Берасце альбо ў горад Брэст. Сёння я думаю, што усе цудоўна ведаюць гэты горад, абласны цэнтр Беларусі, недалёка ад мяжы з Польшчай, з Украінаю. Старажытны, вельмі цікавы. Мільёны турыстаў наведваюць гэты горад, каб пабачыць найперш берасцейскую крэпасць, брэсцкую крэпасць, так, яе мужнасць, гераізм абаронцаў брэсцкай крэпасці ў часы Другой сусветнай вайны. Гэта безумоўны прыклад патрыятызму і сапраўднай такой мужнасці, которая не дазволіла беларусам пакарыцца на пад сілу, так бы мовіць, захопнікаў, магутных, страшных захопнікаў, якія маглі гіпатэтычна, вось пра гэта шмат вядома, знішчыць увесь нават беларускі народ, ці як атрымалася, знішчылі вялікую частку нашага насельніцтва. Брэсцкая крэпасць сёння з'яўляецца адным з сімвалаў Беларусі і знакавых аб'ектаў для наведвання замежнымі турыстамі. Кожны беларус ведае пра брэсцкую крэпасць, але не так шмат хто ведае, што брэсцкая крэпасць гэта не толькі падзеі Другой сусветнай вайны, але і шмат якія падзеі ранейшага часу. Справа ў тым, што вось пад руінамі колішняй брэсцкай крэпасці знаходзіцца старажытны горад Бярэсце альбо Берасце, як правільней было б яго называць. Берасце з'яўляецца адным з найдаўнейшых, найстаражытнейшых беларускіх гарадоў і найбагацейшых таксама. Берасце было цэнтрам самастойнага такога удзельнага княства, Берасце было цэнтрам ваяводства, у далейшым таксама вельмі значным такім адміністрацыйным цэнтрам у гісторыі беларускай і не толькі беларускай дзяржаўнасці на гэтых землях. І безумоўна, калі мы наведваем старажытную брэсцкую крэпасць, ужо старажытную, бо ёй фактычна 2 стагоддзі, то мы ўсё роўна час ад часу знаходзім нейкія помнікі больш ранняга часу. І некаторыя з вас, я ўпэўнены, наведваліся ў археалагічны такі музей Бярэсце. Вось так ён называецца. Музей, который знаходзіцца нібы па суседстве з брэсцкай крэпасцю. Музей за рэчкаю, музей пад шатром, музей пад штучным дахам. Такі незвычайны музей, дзе можна бачыць старажытны горад. Дык вось, што цікава, гэты музей, які сёння ведае амаль кожны таксама беларус, у якасці свайго лагатыпу, у якасці брэнду гэтага музея узяў незвычайны аб'ект, пра который мы сёння будзем з вами казаць. Гаворка ў нас сёння пройдзе пра старажытны самшытавы грэбень з першай беларускай азбукай. Вось такі незвычайны падручнік стане сёння аб'ектам нашай цікавасці, і мы паспрабуем зразумець, чаму вось гэты адзін з унікальных, незвычайных музеяў на беларускіх землях узяў у якасці аднаго з галоўных экспанатаў менавіта гэты помнік старажытнага беларускага пісьменства. Хвала Хрысту, дарагія гледачы і слухачы, мы сёння з вамі паглынаемся ці акунаемся ў свет прыгожага і старажытнага беларускага пісьменства. Берасце – унікальны горад. Берасце – адзін з першых гарадоў Беларусі, які атрымаў магдыбургскае права. У Берасці былі першая аптэка, першая друкарня на тэрыторыі Беларусі, дарэчы, таксама ў Берасці. Першы манетны двор на нашых землях таксама ўзнік у Берасці, мытня першая таксама ў Берасці, і мы можам гэты спіс працягваць амаль да бясконцасці. Першая навучальная установа ледзь не ўзнікла ў Берасці, таксама такі праект некалі выношваўся яшчэ ў 16 стагоддзі да ўзнікнення Віленскай акадэміі ці Полацкага калегіума. Так ці іначай, Берасці вельмі цікавы, безумоўна, для вывучэння горад.
і у гістарычнай старажытнай частцы гэтага горада знаходзіцца сёння Брэсцкая крэпасць. На вялікі жаль, сама па сабе гэта крэпасць пры яе ўзвядзенні заняла месца старога гораду. Звычайна так не бывае. Найчасцей новую крэпасць, калі яе будавалі, напрыклад, вось як у нашым выпадку ў 19 стагоддзі, то будуюць, каб абараніць горад. Недзе па-за горадам з боку магчымага ці верагоднага наступлення ворагаў. У гэтым выпадку, калі мы кажам пра Берасце, на вялікі жаль, каб пабудаваць крэпасць, горад быў знішчаны. Вось той самы старажытны горад, дзе было магдэбургскае права і стаяла ратуша, дзе дзейнічала друкарня, дзе працавалі навучальныя знакамітыя установы, мноства існавала манастыроў самых розных канфесій, цэркваў ды касцёлаў. Вось гэта ўсё было зруйнавана ці разабрана на цэглу альбо часткова перабудавана. І нават сёння мы можам пашукаць сляды гэтых старых пабудоў. Напрыклад, колішні манастыр езуітаў стаў такімі афіцэрскімі фактычна казармамі, корпусам афіцэрскім, альбо базыльянскі манастыр стаў так званым белым палацам, які для многіх асацыюецца з брэсцкім мірам, з перамовамі, а для кагосьці з танцамі. Так ці іначай, некаторыя сляды вось той старадаўняй традыцыі, яны яшчэ, канешне, прасочваюцца ў Берасці 19-20 стагоддзяў, але малабачныя. Самая гістарычна старажытная частка Берасця была адшуканая за ракою, за Мухаўцам, літаральна каля цытадэлі. Вось там акурат, дзе сёння знаходзіцца музей Бярэсце. У гэтай частцы фактычна размяшчаўся найстаражытнейшы дзядзінец даўняга Берасця. Дзядзінец гэта якраз вось такі акружаны валамі і умацаванымі сценамі старадаўні горад. Вакол дзядзінца мог быць пасад, дзе жывуць рамеснікі, дзе адбываецца такое гаспадарчае актыўнае жыццё. І вось гэты пасад ён быў на тэрыторыі сённяшняй цытадэлі. Вялікі горад, з вялікай цэнтральнай плошчаю, ратушнай плошчаю, з шматлікімі вуліцамі. Гэта ўся цытадэль. Сённяшняя вось цытадэль, цэнтральная частка Брэсцкай крэпасці, гэта і ёсць старажытны пасад. А дзядзінец, замак князя, замак, у которым, дарэчы, у далейшым, напрыклад, мелі сваю рэзідэнцыю радзівілы, тыя самыя, напрыклад, Мікалай Радзівіл Чорны быў берасцейскім старастам, і ён якраз вось тую знакамітую берасцейскую біблію, пра которую мы нядаўна казалі, звяртаю вас да папярэдняга выпуска, паглядзіце, калі ласка. Вось там акурат фактычна была рэзідэнцыя Мікалая Радзівіла Чорнага. Друкарня, найверагодней, была не ў самой рэзідэнцыі Мікалая Радзівіла Чорнага, а ўжо ў пасадзе на тэрыторыі цытадэлі. Нават ёсць прыблізныя апісанні гэтай друкарні 16 стагоддзя паводле дакументаў 1566 года. Але самая старажытная частка гэта вось той самы дзядзінец. Там яшчэ недзе на мяжы 10-11 стагоддзя ўзнікае першы горад, пазней у 13 ужо стагоддзі будуецца там царква, вялікая вежа, вось як шмат хто памятае так званую белую вежу ці каменецкую вежу у Каменцы, недалёка ад Берасця. Гэта вежы абарончага тыпу, такія асобна пабудаваныя, яны не прымыкалі найчасцей да замкавых сценаў, стаялі на тэрыторыі самога замка ці каля яго, і служылі такой дадатковай, вельмі важнай кропкаю абароны. Дык вось такая вежа была таксама і ў Берасці. Яе таксама разабралі на цэглу ў 19 стагоддзі, калі будавалі Брэсцкую крэпасць. На вялікі жаль, вось таксама мы яе не можам пабачыць. Але што мы можам пабачыць, дык гэта самы старажытны пласт, культурны пласт так званы, які датуецца 10-13 стагоддзямі. То есть самы ранні пласт. Чаму мы гэта можам пабачыць? Бо ў Берасці існуе цудоўны музей, пра который мы ўжо згадалі, музей Бярэсце. Як ён нарадзіўся, гэта вельмі цікавая гісторыя, і яна непасрэдна звязана з галоўным нашым сённяшнім героем. У 1968 годзе на тэрыторыі вось гэтага дзядзінца
пачаліся археалагічныя раскопкі. Імі займаўся, іх курыраваў супрацоўнік інстытута гісторыі, так званы тураўскі атрад аддзела археалогіі інстытута гісторыі Акадэміі навук БССР, які ўзначальваў вядомы ў далейшым беларускі археолог Пётр Лысенко. Гэта той самы Пётр Лысенко, які адкапаў не толькі Берасці, але, напрыклад, старажытны Тураў і многія іншыя знакамітыя старадаўнія паселішчы на тэрыторыі беларускага Палесся. Дык вось, пачынаючы ад 68-го года і да пачатку 80-х гадоў, да 81-го года, Пётр Лысенко так сістэматычна, пастаянна праводзіў раскопкі на тэрыторыі старажытнага горада Берасці. У выніку гэтых раскопак была раскрытая плошча больш чым 1000 квадратных метраў. Вялікая плошча старадаўняга гораду. Выяўлены дзесяткі, а па іншых падліках, калі слаямі палічыць, то можа нават і больш сотні драўляных пабудоў 11-13 стагоддзяў. Прычым многія з гэтых пабудоў захаваліся на 5-9 вянцоў, а дзве з гэтых пабудоў нават на 12 вянцоў. То есть 12 звёнаў, бярвёнаў, на которых адно на адно кладуцца сцены, захаваліся, і гэта абсалютна унікальна. Дзе яшчэ вось у Еўропе, напрыклад, вы такое знойдзеце. Гэта унікальная абсалютна з'ява. Тут паспрыяла спецыфіка глебы, якая добра захоўвае драўніну якраз вось у гэтай нізкай мясцовасці на зліцці дзвюх вялікіх рэчак, Буг і Мухавец. Вось яны разам, так бы мовіць, сутыкаюцца. Два рукавы мухаўца агіналі гэты старажытны замак з двух бакоў, Берасцейскі замак. З трэцяга боку мы бачым вялікую рэчку Буг, і вось якраз на сутыку гэтых рэчак узнікае старажытны горад. Апрача шматлікіх пабудоў былі выяўлены 3 маставыя, частаколы ці фрагменты частаколаў, якія служылі дадатковай абаронаю. Мноства, проста тысячы прадметаў матэрыяльнай культуры вось гэтага перыяду 11-га, асабліва 13-га стагоддзяў. І гэта абсалютна унікальна. Сапраўды гэта знакава. То есть тысячы прадметаў, але сярод іх ёсць адзін унікальны абсалютна, пра который мы сёння з вами і гаворым. У 1971 годзе маленькім берасцейскім хлопчыкам, мясцовым школьнікам, якога звалі Віця Пятрунчык. Гэтым хлопчыкам быў падчас раскопак знойдзены незвычайны прадмет. Гэта быў самшытавы грэбень. Грэбень, гэта, мы разумеем, так бы мовіць, продак нашых сённяшніх расчосак і грэбняў, которымі мы чэшам валасы. Нічога дзіўнага няма, што нашы продкі таксама мелі валасы, часцей за ўсё, правда, і маглі іх расчэсваць, так вось. Таму у старажытнасці, безумоўна, гэтымі прадметамі таксама, асабліва дзяўчаты, карысталіся для таго, каб іх валасы не псаваліся, не збіваліся ў каўтун, як кажуць, а былі прыгожымі, прывабнымі, безумоўна. Дык вось, маленькі хлопчык, які ўдзельнічаў на валанцёрскіх пачатках у якасці удзельніка археалагічных раскопак, знайшоў нейкі дзіўны прадмет. 1971 год. Адразу ж гэтая знаходка прыцягнула да сябе цікавасць. І ў выніку Пётр Лысенко пра яе адразу ж заявіў, зрабілі некалькі публікацый пра гэтую знаходку. Чаму? Бо гэта быў, на першы погляд, звычайны грэбень, утылітарны прадмет, чарговы, важны, безумоўна, але, як бы мовіць, у чым тут асаблівая цікавасць і каштоўнасць? Каштоўнасць гэтага грэбеня і незвычайнасць была ў тым, што гэты грэбень нечым, скажам так, адрозніваўся ад іншых, якія таксама былі знойдзеныя і ў Берасці, і ў іншых старажытных беларускіх гарадах. Такія грэбні, зробленыя з дрэва, часам косці, іх знаходзяць. Іх знаходзяць па ўсёй тэрыторыі Еўропы, гэта не такая вялікая рэдкасць, і ў тым ліку на землях Беларусі, канешне. Але гэты грэбень меў з абодвух бакоў літары славянскага алфавіту. І вось гэта якраз прыцягнула ўвагу. Вось давайте мы з вами самі зірнём на гэты грэбень. Грэбень з аднаго боку мае 6 літар алфавіту, з іншага 7. Глядзіце, А, Б, В, Г, Д, Е з аднаго боку. Вось
як і ў нас у сённяшнім беларускім, рускім і іншых славянскіх алфавітах. Гэта першыя літары, з якіх мы пачынаем, да, вывучэнне, у прынцыпе, граматы. З адваротнага боку бачым літары Ж, потым нейкая вось такая падобная на лацінскую С літара, да? Потым на З падобная літара і яшчэ адна І, да, такая вось І, як кажуць сёння, руская і беларуская, потым К, Л. Гэта пачатак алфавіта, гэта пачатак азбукі. Некалькі незвычайнай для нашага сённяшняга часу, але абсалютна характэрнай для таго. Спецыялісты па шрыфтах адразу зрабілі такую папярэднюю выснову, што вось палеаграфія, то есть характарыстыкі почырку, сведчаць пра тое, што хутчэй за ўсё недзе ў пачатку 13 стагоддзя гэтыя літары былі запісаныя. Вось для пачатку 13 стагоддзя найбольш характэрны як бы характар пісьма, найбольш уласцівы, да, гэтаму часу. І, адпаведна, гэтым якраз перыядам, плюс-мінус, 12-14 стагоддзямі адразу ж грэбень быў датаваны. Тым больш, што ён знаходзіўся ў культурным слоі якраз гэтага часу. Найхутчэй яго трэба датаваць недзе 13 стагоддзям. І вось, тут трэба што сказаць, што мы перад сабою маем фактычна прыклад таго, якім шляхам нашы продкі вучыліся чытанню і пісьму. Бо трэба зразумець, што гэта сведчанне сапраўднай інтэлектуальнай рэвалюцыі. Мы ведаем, што стагоддзя да 10-га нашыя продкі чытаць, пісаць фактычна не ўмелі, ці амаль не ўмелі. Летапісцы згадваюць, што былі там нейкія да хрышчэння і да пашырэння славянскіх літар яшчэ чарты і резы, так званыя, да? Калі верыць летапісу, то нейкімі чартамі і резамі карысталіся. Магчыма, тут гаворка ідзе пра руны, і сапраўды рунічныя надпісы на тэрыторыі Беларусі знаходзяць, і немала, дарэчы. Гэта асобная тэма, да, пра скандынаўскі ўплыў тут можна было б з вамі паразважаць, але сапраўды ўжо недзе са стагоддзя 10-11, як толькі на нашыя землі прыходзіць хрысціянства, то мы ўжо знаёмімся, аказваецца, да, нашы продкі з новымі літарамі, характэрнымі для паўднёвай Еўропы, літарамі найперш славянскімі, так званымі, да, азбукай, которую вынайшлі Кірыла і Мефодій. Ёсць версія, што пачаткова была распаўсюджаная глагалічная азбука, глаголіца, але на нашай зямлі яна не надта прыжылася, і вось тут ўжо адразу мы бачым кірыліцу. І ўсе самыя старажытныя беларускія помнікі пісьменства паказваюць, што нашы продкі карысталіся ўжо, ну, прынамсі з 11 стагоддзя літарамі, славянскімі літарамі кірылічнага алфавіту. Гэта больш ці менш зразумела. Зразумела, што яны пісалі, нашы продкі. Шмат дзе, шмат на чым, нават кнігі цэлыя засталіся вось ад таго часу, напрыклад, 11 стагоддзям датуецца Тураўскае Евангелле, 12 стагоддзя ёсць вось Полацкае Евангелле, як лічыцца недзе 12-13 стагоддзяў, 13 стагоддзям цэлы шэраг помнікаў, напрыклад, Аршанскае Евангелле можам згадаць. То есть пісьменства існавала. Існавалі і іншыя спробы запісу тэкстаў. Можам згадаць берасцяныя граматы, знойдзеныя ў Мсціславе і ў Віцебску. Можам згадаць надпісы на кераміцы у некаторых беларускіх гарадах ці паселішчах, адшуканыя таксама вось фрагменты керамічнага посуду з надпісамі нейкімі на сырой гліне, зробленымі ці на ўжо гатовых апячоных, так бы мовіць, як бы вырабах, прадрапаныя па версе керамікі. Ёсць падставы казаць, што былі надпісы, рабіліся нашымі продкамі на камені, згадаем хаця б барысавы і рагавалодавы камяні, былі надпісы на сценах храмаў, напрыклад, знакамітыя графіці ў Полацку, у Спаскай царкве і гэтак далей. Але гэта ўсё нейкія тэксты. Гэта ўсё альбо гаспадарчыя дакументы пра перадачу збожжа там ці нечага такога, як у берасцяных граматах, уладальніцкія, ахоўныя, як барысавы камяні, так? Але гэта не ну, як бы сведчанне таго, як жа людзі вучыліся чытаць і пісаць. Можа, яны на зямлі палачкаю нешта пісалі, можа яшчэ што. І вось тут перад намі адкрываецца
самшытавы грэбень з літарамі. Літары гэтыя таксама вось тыя самыя кірылічныя. Гэта літары кірылічныя славянскага алфавіту, который вынайшлі, хутчэй за ўсё не самі Кірыл і Мефодій, а іх вучні. Больш верагодна, з гэтым так пераважная большасць даследчыкаў пагаджаецца, што нават не Кірыл, а Мефодій вынайшаў глаголіцу, а кірыліца ўзнікла трошкі пазней, магчыма, пасля ўжо дзейнасці Мефодія. Тым не менш, звернемся вось да гэтых літар, адразу іх назовем, бо у старажытнасці іх не называлі АБВГД, як мы сёння кажам. Кожная з іх мела сваё найменне. А гэта аз, Б гэта букі, В гэта ведзі, Г глаголь, Д добро, Е есть, Ж гэта жывеце, вот ужо пераходзім на адваротны бок нашага грэбеня, Ж жывеце. Вось гэта падобная на С лацінскую літара, гэта літара зело, яна чыталася найчасцей як З, зело. Другая З гэта зямля, і першая І, которую, як мы так назвалі, і руская, гэта іже, яна ж літара і васьмірычная, а таксама каля яе і дзесяцірычная ёсць. Чаму дзесяцірычная? Бо яна дзесятку абазначала ў лічбавым вымярэнні. Яна так і чыталася як І. Потым К гэта како, і Л людзі. Вось мы перад сабою маем фактычна першыя літары. Спецыфіка навучання ў старадаўняй беларускай школе, яна найхутчэй паходзіць яшчэ са старажытнай Грэцыі, потым Рыма, і фактычна дамінавала гэта сістэма па ўсёй Еўропе. Гэта сістэма так званая літараскладальная ці літараскладальны метад. Гэты метад навучання чытанню і пісьму даволі складаны. Сёння ён не выкарыстоўваецца. Але значэнне алфавіта для нашых вось продкаў у плане вывучэння чытання і пісьма было проста выключнае. З гэтага ўсё пачыналася. От сёння, калі мы возьмем беларускі нейкі падручнік, вот сённяшнія пропісы ёсць, алфавіты, буквары, тут вось у нас, я ў студыю адмыслова ўзяў некалькі такіх прыкладаў, але мы ўсе з вамі цудоўна разумеем, што дзіця пакуль не запомніла хаця б адну літару, не варта пераходзіць да наступнай. Таму мы адразу чытаем хаця б па складах. Вось адну-дзве літары вывучылі, напрыклад, М, М і літару А. І ўжо можам казаць ма, ці нават слова мама напісаць, як у сённяшніх букварах. Мама, папа, ці тата, альбо аля, мільён, вось словаў можна паступова па літарках пачынаць вывучаць і запамінаць. У старажытнасці гэта сістэма не працавала. Дзеці павінны былі вывучыць спачатку ўвесь алфавіт. Прычым вучылі яго менавіта так, як гэтыя літары называюцца. Не АБВГД, як літары гучаць, а аз, букі, ведзі, глаголь. І толькі пасля таго, як яны вывучылі на памяць увесь алфавіт з назвамі літар, яны павінны былі пачынаць складваць гэтыя літары ў склады. І тады ўжо ім трэба было патлумачыць, чаму, напрыклад, букі плюс аз гэта ба. Здаецца, букі аз павінна быць букі аз слова, а не нейкае ўсё-такі склад ці слова ба. Дзіўна, правда? Вось, але такі метад, ён сапраўды быў пашыраны яшчэ са старажытнай Грэцыі, і да 19 стагоддзя ў многіх краях Еўропы ён быў пашыраны, у тым ліку да пачатку 19 прыблізна стагоддзя і ў Беларусі выкарыстоўваўся. Вось, і гэта, канешне, складаны метад. Такім шляхам вывучыць азбуку было няпроста. Часам гэта займала вось проста вывучыць алфавіт і пачаць з літар складваць склады, зразумець, чаму букі плюс аз это ба. На гэта часам ішло 1-2 гады. Калі сёння дзіця літаральна з ходу пачынае вывучаць літары і ўжо складваць з іх склады, ужо на 2-3 тыдзень заняткаў ён можа, сённяшні хлопчык ці дзяўчынка, пачаць складваць нешта разам, то у старажытнасці ўсё было значна складаней. Вось. І мы перад сабою бачым такі вось першы фактычна беларускі падручнік, першую беларускую азбуку, якая мае такое сімвалічнае значэнне, яна паказвае, як нашы продкі вучыліся. Хутчэй за ўсё нейкая берасцейская дзяўчынка мела гэты грэбень, магчыма, ёй адразу падаравалі з гэтымі прадрапанымі літаркамі грэбень, каб яна, прычэсваючыся кожны дзень,
раз і паглядзела на літары і нагадала сабе яшчэ раз пачатак алфавіту, каб кожны дзень у такім практычным фармаце, прычэсваючы свае валасы, яна магла зірнуць на вось гэтыя літары алфавіту і чарговы раз іх прыгадаць. Магчыма, яна сама прадрапала гэтыя літары у выніку заняткаў з настаўнікам, вось, і для ўласнага выкарыстання склала сабе азбуку. Нам складана сёння сказаць, хто гэта зрабіў, але дакладна бачна, што напісанне літар вельмі прыгожае. Ну, не скажу дасканалае, бо ўсё-такі літары уручную вырэзваліся на дрэве, і можна было, вось літарка магла трошкі, асабліва акруглыя фрагменты літар маглі быць скрыўлены, тым не менш, у цэлым абрысы гэтага пісьма даволі дасканалыя. Таму хутчэй за ўсё літары ўсё ж такі пісаў настаўнік альбо ўжо вопытны ў напісанні чалавек. Адным словам, вось у 1971 годзе хлопчыкам Віцем Пятрунчыкам была знойдзеная ў Берасці першая беларуская азбука. І гэтае адкрыццё зрабіла сапраўды такое фенаменальнае ўздзеянне на тагачасную навуковую супольнасць. Не ведаю, ці гэта сімвалічна ці не, Вярхоўным Саветам БССР і Саветам міністраў БССР было прынятае рашэнне аб стварэнні цудоўнага вось гэтага музея, археалагічнага музея Бярэсце, которое мы сёння ўсе з вами ведаем, літаральна менш чым праз год пасля гэтай знаходкі. У 72 годзе было прынятае рашэнне, а ў 82 годзе музей адкрыў свае дзверы для наведвальнікаў. І паўтаруся, сёння гэты артефакт з'яўляецца адной з найвелічэйшых каштоўнасцей значных помнікаў берасцейскай культуры. Ужо ў наш час гэты грэбень у 2017 годзе, я памятаю, як гэта абмяркоўвалася і адбывалася, пры мне у Міністэрстве культуры абмяркоўвалася прапанова уключыць берасцейскі грэбень асобнай пазіцыяй у дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь, і гэта адбылося. У 2017 годзе грэбень быў пад нумарам 121 Ж000088, ось пад такім доўгім нумарам, быў уключаны ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь, знаходзіцца на дзяржаўным уліку. Сёння вы можаце пабачыць, і нават некаторыя з вас прыгадаюць, што бачылі гэты грэбень у экспазіцыі Берасцейскага музея, вось там у Бярэсці. На вялікі жаль, я вас вымушаны трошкі расчараваць. Значнасць гэтага грэбеня не дазваляе яго змясціць у пастаянную экспазіцыю, каб ён увесь час там знаходзіўся. Таму вось гэты прыгожы экспанат, который сёння круціцца на спецыяльнай такой талерачцы, увесь час па кругу ходзіць. Гэты экспанат, гэта муляж, гэта копія таго старажытнага грэбеня, які у большасці выпадкаў знаходзіцца ў пастаяннай экспазіцыі музея. Хаця ў тым жа 2019 годзе, калі Берасці святкавала сваё тысячагоддзе, то Брэсцкі абласны краязнаўчы музей, філіялам якога з'яўляецца археалагічны музей Бярэсце, ён зрабіў выставу унікальных рарытэтаў, 12 артефактаў, 12 рарытэтаў з фондаў музея былі прадэманстраваныя шырокай аўдыторыі, і самым першым экспанатам стаў той самы самшытавы грэбень з першай азбукай, знойдзены ў Берасці ў 1971 годзе. Вось такая цікавостка. У тым жа 2019 годзе, калі Берасці святкавала свой юбілей, у Берасці прайшоў чарговы музейны форум. Форум, які сабраў прадстаўнікоў усёй музейнай супольнасці нашай краіны. Увесь горад гудзеў, святкаванні адбываліся. І пад гэтыя падзеі адбылася рэканструкцыя археалагічнага музея Бярэсце. Ён адкрыў свае дзверы ў абноўленым фармаце, была прэзентацыя гэтага музея, і пачэснае месца ў новай экспазіцыі заняў самшытавы грэбень. Ён стаў эмблемаю музейнага форума, про который я сказаў. Я прынёс вот зараз у студыю праграмы і запрашэнні на гэтае свята, на музейны форум, на канферэнцыю, якая адбывалася ў межах форума. Прынёс сувеніры, которые тады ж у 19 годзе ўзніклі, Берасцейскі музей іх актыўна распаўсюджваў. Некаторыя з іх і сёння можна знайсці, напрыклад, магніцікі на халадзільнік, на лядоўню, так, можна з грэбенем павесіць сабе дадому, і іншыя, так, артефакты, блакноцікі, нейкія значкі нават з'яўляліся, многа ўсяго рознага. Мы бачым, як, вот здавалася б, звычайны кавалачак дрэва,
з утылітарнай абсалютна функцыяй. Прычэсванне валасоў становіцца брэндам не толькі музея, а ў пэўнай ступені цэлага старажытнага беларускага горада. Не нават абсалютна унікальна захаваныя старадаўнія будынкі. Старажытны горад Берасці, сапраўды проста унікальна добра захаваны. Мы можам бачыць горад, па каторым 1000 гадоў назад нашыя продкі хадзілі. Па гэтых маставых, у гэтых дамах жылі. Мы бачым гэта на ўласныя вочы, і гэта абсалютна унікальна. Мы бачым шматлікія прадметы і інструменты працы. Мы мноства ўсяго бачым у экспазіцыі, але менавіта сам шытавы, вось гэты грэбень з беларускай азбукай з'яўляецца сімвалам. Чаму? Бо ён сведчыць, што 1000 гадоў назад нашыя продкі не проста жылі, а былі адукаванымі, умелі, вучыліся і чытаць і пісаць, і праз гэта пачалі новы этап у гісторыю айчыннай культуры. Яны перайшлі ад этапу вуснай традыцыі, калі веды перадаваліся ад чалавека чалавеку са скажэннямі часам, з недакладнасцю, з суб'ектыўным бачаннем. Яны перайшлі ў фармат запісу інфармацыі і магчымасці яе рэканструкцыі шляхам чытання іншым чалавекам. І новая тэхналогія, гэта рэвалюцыя сапраўдная, новая тэхналогія дазволіла перадаваць інфармацыю не толькі ад аднаго чалавека іншаму, але ад аднаго чалавека 1000 людзей, а таксама перадаваць эту інфармацыю і ў часе, не толькі ў прасторы, бо мы сёння можам чытаць гэтыя літары і іншыя тэксты, напісаныя нашымі продкамі у 10, 11, 12, 13 стагоддзях. І гэта, безумоўна, проста фенаменальная з'ява. Дзякуючы гэтаму многія веды нашых продкаў, веды пра іх гісторыю, веды пра веру, пра царкву, касцёл, пра гісторыю ўсіх хрысціянскіх народаў, напрыклад, што мы бачым у многіх летапісах, веды пра падзеі дзяржаўныя, веды пра эканамічныя аспекты гаспадарання, так бы мовіць. Усё гэта мы сёння можам зразумець і спазнаць. На жаль, мы мала што ведаем, як жылі нашы продкі ў 8 і 3 стагоддзях нават нашай эры. Проста таму, што на гэты час на землях Беларусі не існавала пісьменства. А як толькі слова пісанае прыйшло на нашу зямлю, то мы займелі прынцыпова новы цывілізацыйны ўзровень нашага развіцця, і мы жывем у гэтай пісьмовай традыцыі да сёння. Таму такія аб'екты, як сам шытавы грэбень з Берасця, з'яўляюцца унікальнымі помнікамі айчыннай культуры, і мы павінны пра іх ведаць. Кожны беларус, мне падаецца, павінен ведаць, як выглядае фактычна першая беларуская азбука. Да новых сустрэч. Ведайце ўласную гісторыю, памятайце пра яе, і хай канкрэтныя, дакладныя помнікі, якія сведчаць пра нашу мінуўшчыну, будуць вам знаёмыя, блізкія і, безумоўна, падказваюць нам, як нам развівацца наперад. Дзякуй, да новых сустрэч. Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.